Якой беларускай цудазброяй хваліцца Лукашенко? Куды загадкава паляцеў яго старэйшы сын, а таксама якія чарговыя грашовыя абмежаванні былі ўведзеныя для беларусаў? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенко хваліцца чарговай беларускай цудазброяй. Падчас учорашняга наведвання мінскага аэраклуба сярод розных экспанатаў кіраўніку Беларусі дэманстравалі і шматлікія беспілотнікі. У прысутнасці міністра абароны Віктара Хрэніна і старшыні ДСААФ Андрэя Некрашевіча Лукашенко стаў разважаць пра супрацьдзеянне дронам і нечакана пахваліўся нейкай неверагоднай распрацоўкай айчыннага вайскова-прамысловага комплекса. Вот как его этот беспилотник обнаружить и чем его лучше сбивать? Или с паренными пулеметами, или просто с пулеметом. Средства РЭП, на мой взгляд, в первую очередь. Министерство обороны развивает. Ну вот видишь, научились беспилотники РЭП обходить. Ни одна страна не может бороться 100% с беспилотниками. Но систему какую-то надо выработать. Наш какой-то лазер изобрели. Вот я хочу посмотреть. Довольно эффективный. Министр обороны говорит, на 1,5-2 километра сжигает беспилотник. Адметна, што словы пра баявыя лазеры Хрэніна не ўвайшлі ў афіцыйную справаздачу, і яны з'явіліся толькі ў рэпартажы прапагандыста Ігара Тура. Тут варта згадаць, што мінулым летам падчас наведвання вайсковага палігона Лукашенко заікнуўся, што хацеў бы мець такую прыладу, якая б збівала ўсе беспилотники. Конечно, желательно бы иметь такую чудо-машину, которая бы работала по всем беспилотникам и лишала их возможности выполнять свои функции. Ну, если мы такое изобретем, тогда нам не надо никакие беспилотники. Не прайшло і года, і па словах Лукашэнкі яго генералы ўжо стварылі нейкую неверагодную вундервафлю, якую яму хутка збіраюцца прадэманстраваць. Але хутчэй за ўсё расказы пра беларускія баявыя лазеры гэта чарговая лукашэнкаўская неверагодная фантазія. Як адзначае выданне «План Б», пакуль у свеце ёсць толькі адна краіна, дзе падобная зброя стаіць на баявым дзяжурстве, і гэта Ізраіль. Ды і лазеры не даюць 100% гарантыі ва ўмовах пахмурнага надвор'я ці ў барацьбе супраць дронаў з адмысловым пакрыццём. Але галоўнае ў выпадку з падобнай цудазброяй гэта верыць у яе існаванне, а ў беларускіх рэаліях прымусіць паверыць аднаго канкрэтнага чалавека. Ну а сёння ў тэлеграм-канале «Паўпершага» з'явілася відэа, як Лукашенко з паветра інспектуе пасяўную ў Мінскай вобласці. Разам з ім, лежачы на стале, палі разглядаў і шпіц Умка. Паралельна ў палёце Лукашенко яшчэ і перабіраў ды падпісываў нейкія дакументы. У Беларусі набылі моц важныя валютныя і грашовыя абмежаванні. Яшчэ летась улады ўвялі змены ў парадак прадастаўлення пазык юрыдычнымі і фізічнымі асобамі, аднак законапраект запрацаваў афіцыйна толькі сёння. Згодна з новымі абмежаваннямі грамадзянам забаранілі браць у доўг у замежнай валюце. Выключэнне зрабілі толькі для блізкіх сваякоў. Акрамя таго, цяпер забаранілі выдаваць пазыкі насельніцтву пад залог адзінага жытла, а ўвогуле даваць грошы ў доўг можна толькі арганізацыям, якія займаюцца мікрафінансавай дзейнасцю. Выключэнне зрабілі толькі для пазык, якія наймальнікі даюць сваім супрацоўнікам. Акрамя таго, у Нацыянальным банку хочуць абмежаваць колькасць плацежных карт, аформленых на аднаго кліента. Пра гэта заявіў першы намеснік старшыні банка Аляксандр Ягораў. Такім чынам, улады збіраюцца змагацца з так званымі дропамі, падстаўнымі асобамі, на якіх афармляюцца карткі і праз якіх махляры праводзяць свае аперацыі. Па словах Ягорава, у Нацбанку збіраюцца падысці да абмежаванняў рацыянальна, каб большасць кліентаў іх не адчулі. Віктар Лукашенко атрымаў сакрэтнае заданне. Цяпер старэйшы сын кіраўніка Беларусі здзяйсняе турнэ па краінах Персідскага заліву. У аўторак вечарам на ўрадавым самалёце ён вылецеў з Мінска ў сталіцу Амана Маскат. На наступны дзень ён сустрэўся з сынам султана гэтай краіны. Мяркуючы па тым, што пра паездкі і сустрэчы прэзідэнта Нацыянальнага алімпійскага камітэта афіцыйныя СМІ нічога не пішуць, абмяркоўвае ён зусім не пытанне развіцця беларускага спорту. Як піша выданне
выданне «Рэформ» аманскае дзяржаўнае інфармагенцтва прадставіла госця з Беларусі спецыяльным прадстаўніком Александра Лукашэнкі. Падчас сустрэчы бакі разгледзелі кірункі супрацоўніцтва і партнёрства паміж краінамі, а таксама шляхі іх умацавання. У той жа час СМІ адзначаюць, што Віктор Лукашенко перадаў пісьмовае пасланне ад бацькі для султана Амана, і яго змест не разгалошваецца. Падчас сустрэчы ў Маскаце Віктор Лукашенко, які з пачатку нулявых займаецца справамі сям'і ў арабскіх краінах, працягнуў свае сакрэтныя гастролі ў сталіцы Аб'яднаных Арабскіх Эміратаў Абу-Дабі. Жыхары Віцебска пачуюць гукі выбухаў і страляніны, але гараджанаў просяць не хвалявацца. У пятніцу ў абласным цэнтры пройдуць комплексныя вучэнні Міністэрства ўнутраных спраў. Міліцэйскія падраздзяленні будуць вучыцца дзейнічаць у асаблівых умовах. Па асобных вуліцах будзе рухацца спецыяльная і вайсковая тэхніка, а гандлёвы цэнтр «Эвіком» у пятніцу будзе цалкам закрыты. Прэс-служба Міністэрства ўнутраных спраў папярэджвае пра тое, што каля аб'екту могуць быць чутныя выбухі і стрэлы, але жыхароў Віцебска просяць не панікаваць. Цішком быў звольнены дырэктар музея, куды Лукашенко ездзіў на суботнік. І на яго месца цяпер чакаюць адыёзнага дэпутата-камуніста. У мінулую суботу Лукашенко наведваў будоўлю новага нацыянальнага гістарычнага музея ў Мінску. Тады ў вочы кінулася тое, што дакладваў кіраўніку Беларусі новапрызначаны міністр культуры Марат Маркаў, а не дырэктар гэтай установы. Дык вось аказалася, што Александра Храмога, які узначальваў музей з 2021 года, нядаўна звольнілі, і публічна пра сыход дырэктара нічога не паведамлялася, а яго прозвішча проста прыбралі з сайта установы. Раней Храмы адкрыта казаў, што падыход да гісторыі вызначаецца рашэннем Лукашэнкі, і беларусы павінны ёй ганарыцца. Але гэта не ўратавала экс-дырэктара ад звальнення, і выглядае, што яго заменіць яшчэ больш адыёзны лукашэнкавец. У кулуарах кажуць, што новым кіраўніком нацыянальнага гістарычнага музея будзе камуніст Сергей Клішевіч. Гэты дэпутат палаты прадстаўнікоў раней быў першым сакратаром мінскага БРСМ, ды ідэолагам мінскага гарвыканкама. Адпаведна, ён не мае ніякага дачынення да музейнай справы. Найбольш Клішевіч запомніўся тым, што ў 2016 годзе на адкрыцці помніка Леніну ў Мінску дапамагаў амапаўцам затрымліваць Змітра Дашкевіча, а ў 2020 годзе паказваў сярэдні палец аўтамабілістам, якія сігналілі на праспекце Незалежнасці. Як і любы іншы крыклівы аматар Лукашэнкі, ён абвінавачваў пратэстоўцаў у замежным кіраванні, а таксама заклікаў да адлічэння студэнтаў за ўдзел у акцыях і называў анучай нацыянальны сцяг. У маі Сергей Клішевіч збіраецца абараняць кандыдацкую дысертацыю на тэму «Камсамол Беларусі ва ўмовах трансфармацыі савецкага грамадства». Траіх беларусаў будуць судзіць за здраду дзяржаве. Адзін з іх можа быць звязаны з таямніча зніклым палітыкам Анатолем Котавым. Беларускі следчы камітэт паведаміў пра сканчэнне расследавання 2 крымінальных спраў па артыкуле «Здрада дзяржаве». Фігурантам адной з іх з'яўляецца 68-гадовы пенсіянер з Валожынскага раёна. Як сцвярджаецца, летам 22 года яго завербавала галоўнае ўпраўленне разведкі Міністэрства абароны Украіны, і мужчына пачаў за грошы збіраць інфармацыю пра мясцовых міліцыянераў. Акрамя шпіянажу, пенсіянеру інкрымінуюць распаліванне варожасці праз антырасійскія каментарыі ў інтэрнэце. Па другой справе абвінавачанымі з'яўляюцца двое бізнес-партнёраў. Вядома, што адным з іх з'яўляецца 42-гадовы Андрэй Ярашевіч. Ён быў кіруючым партнёрам івэнт-агенцтва «Тэра Груп». Як лічаць сілавікі, Ярашевіч нібыта збіраў інфармацыю пра наваполацкую выпраўленчую калонію. Па версіі следчага камітэта, ўсё гэта рабілася для арганізацыі былых сілавікоў Белпол. Апроч таго, кіраўнікоў «Тэра Груп» абвінавацілі ў перадачы прыбытку сваёй польскай юрыдычнай асобе, якую постфактум абвясцілі экстрэміскім фарміраваннем. І тут адметна, што менавіта ў польскай кампаніі «Тэра Груп Івент» да свайго знікнення працаваў палітык Анатоль Котаў. Пра яго нічога не вядома са жніўня мінулага года. Акрамя таго, сілавікі абвінавацілі бізнесменаў у прысваенні дывідэндаў кампаніі без згоды іншых уласнікаў. Па артыкуле «Здрада дзяржаве» фігурантам пагражае да 15 гадоў калоніі, аднак з улікам іншых абвінавачанняў фінальнае пакаранне можа быць яшчэ больш суровым.
Пад Мінскам загінуў 75гадовы святар. Ён спрабаваў перабегчы 8-палосную трасу. Трагедыя адбылася вечарам аўторка на 23-м кіламетры трасы Мінск-Дзяржынск. Маладая мінчанка на «Фольксвагене» ехала ў бок сталіцы і насмерць біла пешахода, які перасякаў дарогу ў непрызначаным для гэтага месцы. Літаральна за некалькі метраў ад месца аварыі знаходзіцца падземны пераход, але пажылы мужчына вырашыў перабегчы трасу, якая ў тым месцы за кошт паласы разгону становіцца ажно 8-палоснай. Загінулым аказаўся протэірэй Уладзімір Бадзюлькін. З 94-го года ён служыў у Фаніпалі і пабудаваў там храм. Сёлета ў студзені святар па стане здароўя фактычна сышоў на пенсію, застаўшыся заштатным клірыкам маладзечанскай епархіі. Развіталіся з Бадзюлькіным у чацвер у той самай царкве ў Фаніпалі, якую ён заснаваў. Цяпер супраць 25гадовай дзяўчыны, якая збіла мужчыну, завялі крымінальную справу па артыкуле парушэння правілаў дарожнага руху, якое пацягнула па неасцярожнасці смерць чалавека. Па ім кіроўцу пагражае да 5 гадоў хіміі, але гэта ў выпадку, калі яе прызнаюць вінаватай. Мінчанка ў сацыяльных сетках абурылася паводзінамі падлеткаў. У міліцыі ў сваю чаргу адрэагавалі і заявілі, што перш чым скардзіцца, трэба спачатку звяртацца да іх. Нядаўна ў сацыяльнай сетцы Трэц з'явіўся допіс маладой жыхаркі Мінска, якая расказала пра неадэкватныя паводзіны падлеткаў, з якімі аўтарка перасяклася на нямізе. Дзяўчына спрабавала іх абагнаць, але юнакі сталі ёй перашкаджаць. Абураная такой задзірлівасцю мінчанка назвала аднаго з падлеткаў чучалам, што ў выніку прывяло да канфлікту. Непаўналетнія пераследавалі дзяўчыну па вуліцы, спрабавалі сфатаграфаваць яе з уключанай успышкай, а таксама паставілі ёй падножку. Пацярпелая прызналася, што яе літаральна трэсла ад разгубленасці і страху, а таксама яна запыталася ў карыстальнікаў, ці ёсць сэнс шукаць крыўдзіцеляў і звяртацца ў міліцыю. Аднак сілавікі самі знайшлі дзяўчыну. Яе выклікалі ў раённае ўпраўленне і прапанавалі напісаць заяву. Акрамя таго, з дзяўчынай знялі відэа, якое з'явілася ў тэлеграме Міністэрства ўнутраных спраў. Адзін з начальнікаў мінскай міліцыі Сяргей Гарохаў заявіў, што тых самых падлеткаў вылічылі па камерах відэаназірання, і імі аказаліся двое 13гадовых школьнікаў. Цяпер у адносінах да іх праводзіцца праверка. У той жа час Гарохаў абвінаваціў пацярпелую ў тым, што замест таго, каб ісці да сілавікоў, яна пачала скардзіцца ў сацыяльных сетках і выклікаць рэзонанс. Если вы стали потерпевшим или свидетелем правонарушения, проявите благоразумие. В первую очередь обратитесь в милицию. Размещение публикаций в интернете ради хайпа и лайков нередко создает искаженное представление общественности о случившемся, может помешать полноте и объективности проверки. Колькі ў Беларусі каштуе знішчыць помнік архітэктуры? Аказалася, што капейкі. У мінулым кастрычніку ў вёсцы Расла Смаргонскага раёна п'яны кіроўца знёс прыдарожную капліцу 19 стагоддзя. Цагляная будыніна мела статус гісторыка-культурнай каштоўнасці. У выніку мужчыну судзілі па двух асобных адміністрацыйных працэсах. Па-першым, за парушэнне правілаў дарожнага руху і кіраванне ў нецвярозым стане пакаранне аказалася даволі суровым – 8400 рублёў штрафу ды пазбаўлення правоў на 5 гадоў. Але далей пачалося самае цікавае. Пракуратура Смаргонскага раёна асобна разгледзела справу за знішчэнне гісторыка-культурнай каштоўнасці і ў выніку кіроўцу аштрафавалі ў другі раз, але цяпер куды больш мякка. Ён атрымаў усяго 270 рублёў штрафу і атрымліваецца, што наносіць шкоду гісторыі Беларусі аказалася ажно ў 31 раз танней, чым ездзіць п'яным. Вось такія навіны чацвярга. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы заўтра.